І тоді злая чарівниця підняла принцесу високо у повітря і однесла далеко-далеко у свою вялізну і темну казочну вежу. Ой, жах який, ой. Добрий вечір усім. Ой, ну і сустрэча. Буслік, привітання. Ти чого під стол сховався? Ой, Яна, это ты? Я? А кого ти хотів убачити? Ой, тебе их хотел убачить. Привітання. А з глядачами ти вже повітався? Ой, не поспел. Пробачьте, сябры. Добрый вечер. Угу. А зараз розтлумач, чого ти під стол поліз? Ой, щиро кажучи, я наполохався. Мяне? Няўжо я такая страшная? Буслік, зараз як покручуся. Ой, не треба, Яночка. Ти зовсім не страшна. Наоборот, ти пригожая. Тоді у чим справа? У тим, що я читав казку. Там злая чарівниця підхопила принцесу, і якраз у гэты момент ти прийшла. І ти уявив, быццам я, гэта злая чараўніца? Ну, мені так подалося. Ой, Буслік, нейкі ты неразумны. Злыя чараўніцы выглядаюць зусім не так. А як? У іх дакладна злыя вочы. І абавязкова цёмная вопратка. Яночка, а адкуль увогуле бяруцца злыя чараўнікі і чараўніцы? Ну, цябе і пытанне, Буслік. Не ведаю. Слухай, а наша коска, яна ж кніжная дзяўчынка, так? Вядома. І яна ведае ўсе казкі? Дакладна. Увесь час па іх падарожнічае. Ага, значыць, коска можа сцерці тыя радкі, дзе ў казках з'яўляюцца злыя чараўнікі. Не ведаю. Пра гэта ў коскі і трэба пытацца. А уяві, як здорава б атрымалася. Ніхто б не падхопліваў прынцэс і не цягнуў іх у высокія цёмныя вежы. Я зразумела. Буслік, ты проста баішся чытаць, што далей у казцы адбываецца. Ну, баюся. Так не чытай. Але цікава ж даведацца, чым справа скончыцца. Вось каб я дакладна ведаў, што злой чараўніцы ў казцы больш няма, я б спакойна чытаў далей. Ну, добра. Давай спытаемся ў коскі, ці можа яна табе дапамагчы. Ой, тады я паклічу яе. Коска, ляці да нас! Лічбы, літары, знакі прыпынку сустракайце коску-дзяўчынку. Добрый вечар, сябры. Ой, прывітанне, коска. Добрый вечар. Клікалі мяне? Так, Бусліку твоя дапамога патрэбна. О, я люблю дапамагаць. Што трэба рабіць? Коска, а ты можаш сцерці з казак радкі, дзе з'яўляюцца злыя чараўніцы і чараўнікі? А то я Буслік баіцца кніжкі чытаць. Ого, складаная просьба. О, не атрымаецца ў цябе. Ну, трэба падумаць. Сцерці радкі з казак я, напэўна, не змагу. Не я ж іх пісала. Шкода. Але ў мяне ёсць іншы спосаб. Зараз я палячу ў казку і выманю злую чараўніцу з кніжкі, якую ты зараз чытаў. Падыходзіць? А што? Для пачатку хопіць, патрэніруешся, коска, а потым і з астатнімі злымі чараўнікамі разбярэшся. А табе не страшна, коска? Ну, страшнавата, але і цікава. Хачу паглядзець, што з гэтага атрымаецца. Так, вы сядзіце тут, а я паляцела. Ой! Спадарыня злая чараўніца, прывітанне. Дазвольце запрасіць вас у іншую казку. Там зараз каралеўскі баль, і вас усе чакаюць. Ой, малайчына коска. Думаю, злая чараўніца з ахвотай паляцела з ёй у іншую казку. Дык злюка і там наробіць шкоды. Упэўнена, коска гэтага не дазволіць. А ты, Буслік, лепш правер, што сталася з казкай, дзе больш няма злой чараўніцы. Паспрабуй пачытаць кніжку. Ой, нешта я баюся. Не бойся, калі што я побач і змагу хутка загарнуць кніжку. Ну, добра. Ой, Яна, поглядзі. Што, Буслік?
тут пустые сторонки. Казка кудись зникла. Все правильно. Злой чараўніцы больш няма, як ты і прасіў. Таму казка змянілася. Але там на першых сторонках описывалася, як цудоўна прынцэса жила ў сваім замку. Ой. Во, апісанне засталося. Не хвалюйся. Але казка стала зусім кароткай. Я ж яе за 3 хвіліны прачытаю. Буслік, але ты сам захацеў, каб злая чараўніца знікла. А разам з ёй зніклі і прыгоды. Прынцэса цяпер сумуе ў прыгожым замку, а рыцар застаўся без працы. Яму няма каго вызваляць. А карацей кажучы, з казкі зніклі прыгоды і подзвігі. І што цяпер рабіць? Атрымліваецца, я сапсаваў казку. Ну, зато яна стала не страшнай. Але і не цікавай. Ой, значит, выбирай, Буслик. Цікава, але страшновато. Ці не страшно, але і не цікава. Ой-ой-ачкі, складаны выбор. Буслик, а яшчэ падумай, што гэтая кніжка адначасова змянілася ва ўсіх дзетак, якія яе чыталі. І зараз ніхто не зможа даведацца, чым сказка скончылася. Угу. Вось такая сумная гісторыя адбылася за аднаго маленькага баязліўца. І ніякі я не баязлівец. Ну, усё, вырашана. Казка, калі ты мяне чуеш, вярні ў казку злую чараўніцу, калі ласка. Ты упэўнены, Буслік? Упэўнены. Добра. Паважаная злая чараўніца, вас тэрмінова просяць вярнуцца ў сваю казку. Без вас там такое здарылася. Эю я, зноў з вами я. Здорово, казка. А злая чараўніца вярнулася ў сваю казку? Так, давайте проверим. Вось, вярнулася. Казка стала, якой і была. Ой, ура! Будзеш чытаць, Буслік? Ой, абавязкова буду. Ой, толькі давай ужо заўтра, бо страшнаватыя казкі лепш не чытаць перад сном. Добра, дачытаем твою казку заўтра разам, каб табе не было так страшна. Ой, дзякуй, Яночка. А зараз давайте разам з сябрамі паглядзім мультфільм. А зараз усім дзеткам час класціся спаць. Хутенько мыем тварыкі, чыстим зубки и отправляемся у ложечки на мягкие подушечки под любимые ковдрочки. Глядеть на страшные казочные сны. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.